Афіцыйны Менск папярэдзіў Польшу аб тэракце. Таксіста-замежніка, які збіў беларуску, знайшлі сілавікі. Чарговыя склады Wildberries у агні і праблемы з вадою ў жыхароў Берасця. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў пятніцы 24 ліпеня на Белсаце. Пачынаем. Спецслужбы Польши сур'ёзна ставяцца да любой інфармацыі пра магчымыя пагрозы. Гэтак прэс-сакратар міністра каардынатара спецслужбаў Яцек Дабжынскі ў адказе польскаму агенцтву друку пракаментаваў заяву Міністэрства замежных справаў у Менску пра нібыта падрыхтоўку тэракту на польскай тэрыторыі. Пры гэтым у Варшаве падкрэслілі, што рэагаваць будуць рашуча, але на падобным этапе сваіх дзеянняў спецслужбы не раскрываюць. Напярэдадні МЗС заявіла, што перадало інфармацыю пра магчымае рыхтаванне тэрарыстычнага акту часоваму паверанаму ў справах Польшы Кшыштафу Ажане. Паводле ведомства звесткі паступілі праз лініі праваахоўных органаў у Беларусі. А перадалі іх, цытата, у межах рэалізацыі дамоўленасцяў аб неабходнасці ўзаемадзеяння ў барацьбе са злачыннасцю. У МЗС паведамілі польскаму боку, што тэрарыстычны акт рыхтуецца асобаю, якую ў Беларусі асудзілі паводле шэрагу крымінальных артыкулаў і якую ўлады ў Польшы нядаўна пазбавілі дадатковай абароны і права пражывання ў краіне. Галоўнай жа мэтаю, так бы мовіць, тэрарыста меліся стацца дзеці беларускай актывісткі з помсты за тое, што жанчына недастаткова спрыяла захаванню для гэтага чалавека адпаведнага статусу ў Польшы. Дадатковыя звесткі, паводле МЗС, Менск гатовы перадаць праз каналы паміж адпаведнымі кампетэнтнымі органамі дзвюх краінаў. КДБ пачаў кампанію ціску на маладзёнаў, якія навучаюцца ці плануюць навучацца ў Польшы. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Паводле інфармацыі праваабаронцаў, спецслужбісты выклікаюць абітурыентаў, у тым ліку непаўнагадовых, і дзейных студэнтаў польскіх навучальных установаў на размовы. Часта такія выклікі адбываюцца пасля падачы дакументаў на візу. Работнікі КДБ цікавяцца інфармацыяй пра ВНУ ці ліцэй, коштам навучання ці прычынамі, чаму студэнт навучаецца бясплатна. Асаблівую ўвагу звяртаюць таксама на кола знаёмых у Польшы. Маладзёнаў пытаюць пра аднагрупнікаў і аднакласнікаў, ці проста пра кантакты з іншымі беларусамі за межамі краіны. Часам фатаграфуюць ці праглядаюць змесціва тэлефона і перапіскі ў месенджерах. Студэнтам старшых курсаў у Беларусі спрасцілі афіцыйнае працаўладкаванне. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны зацвердзіла пералік з 40 пасадаў, якія можна займаць яшчэ да атрымання дыплому. Асноўная частка спісу – гэта 32 агульныя пасады – ад праграмістаў, юрыстаў і бухгалтараў да заолагаў і архівістаў. Асобныя вакансіі адкрылі ў машынабудаванні, геадэзіі і картаграфіі, дзе старшакурснікам дазволілі працаваць інжынерамі, даследнікамі, лабарантамі і тэхнікамі. Падобныя змены маюць развязаць праблему, калі студэнты не маглі набрацца досведу, які працадаўцы нярэдка патрабуюць ад маладых спецыялістаў, бо падчас навучання старшакурснікаў не ўладкоўвалі паводле спецыяльнасці. Чарговая атака беспілотнікаў на складскую інфраструктуру ў Расіі. У Ленінградскай вобласці, Цвяры і акупаваным Крыме дроны ўдарылі па буйных лагістычных цэнтрах расійскіх маркетплейсаў. Пад Санкт-Петербургам, як вызначыў расійскі незалежны праект «Астра» з дапамогаю осень-аналізу, загарэліся комплексы ў Шушарах і Новасаратаўцы. На апошнім, паводле мясцовых уладаў, пацярпелі прынамсі трое. Вядома пра аналагічны пажар і ў Сімферополі. Гэта ўжо трэцяя атака на склады Wildberries цягам тыдня. Сёння ж упершыню пад удар трапіў лагістычны комплекс кампаніі «Азон». Асобу кіроўцы Wildberries таксі, які ударыў пасажырку ў Менску, аператыўна вызначылі. Пра гэта справаздачыліся сталічныя сілавікі. Ім аказаўся 30-гадовы замежнік. У прэс-службе менскай міліцыі распавялі, што да іх звярнулася 29-гадовая жыхарка сталіцы. Разам з сяброўкаю яны ехалі ў таксі. Падчас паездкі ўзнік канфлікт з кіроўцам. І той, са словаў мянчанкі, яе ўдарыў. Цяпер міліцыянты высвятляюць усе абставіны інцыдэнту. Па выніках правярання праваахоўнікі прымуць захады рэагавання, у тым ліку ў межах міграцыйнага заканадаўства. Міліцыянты працягваюць барацьбу з відэа ў інтэрнэце, што нібыта дыскрэдытуе ці зневажае праваахоўнікаў, а насамрэч з любою крытыкаю і паведамленнямі аб парушэннях і бяздзейнасці праваахоўнікаў. Гэтак увагу сілавікоў прыцягнуў ролік у тык-току 39-гадовага нарадзінца ваўкавыску. Мужчына заклікаў міліцыянтаў зліквідаваць у райцэнтры наркапрытоны, якія, з ягоных словаў, даўно вядомыя, але нібыта пакрываюцца самымі міліцыянтамі.
Таксама мужчына выказаў меркаванне, што нярэдка работнікі міліцыі дзеля падвышэння раскрывальнасці самі правакуюць і вярбуюць непаўнагадовых для гандлю наркотыкамі. У ведомстве відэа назвалі фэйкам і паклёпам і адрэагавалі пагрозамі на адрас мужчыны ды каментатараў, якія падтрымалі ягонае меркаванне. Асабіста выказаўся і міністр Кубракоў, які яшчэ падкрэсліў, што аўтар роліку раней браў удзел у пратэстах, а цяпер, маўляў, жыве ў Польшы. Проживает в Польше, но мы его и там достанем. И вот он набрался наглости оскорблять сотрудников милиции, ну, в том числе скомпрометировать, распространяя сведения, которые вообще не имеют под собой никакой правды, но, естественно, некоторые наши люди, которым применялись меры реагирования со стороны милиции, подхватили эту тематику. Мутная і з непрыемным пахам, але нібыта бяспечная. Жыхары некалькіх мікрараёнаў Берасця скардзяцца на якасць вады. Праблемы, са словаў мясцовых жыхароў, цягнуцца не першы тыдзень. Пасля розгаласу ў сацыяльных сетках на прадпрыемстве Берасця-Водаканал патлумачылі, што змена паху і прысмаку вады ў 5 мікрараёнах гораду звязаная з рамонтнымі працамі на водазаборы Мухавецкі. Камунальнікі выбачыліся за нязручнасці, але не паведамілі, калі праблему плануюць развязаць. Акрамя таго, у Берасця-Водаканале настойваюць. Нягледзячы на мутнасць і непрыемны пах, вада ў кранах берасцейцаў цалкам адпавядае ўсім санітарным нормам. До канца лета ў Беларусі чакаецца новая хваля актыўнасці кляшоў. Пра гэта папярэджвае Міністэрства аховы здароўя. Галоўная небяспека – маладыя асобіны, якіх амаль немагчыма заўважыць на целе. Памеры так званых німфаў ад паловы да 1 міліметра, але інфекцыю яны пераносяць не менш за дарослых. Пры ўкусе медыкі заклікаюць адразу выдаліць кляша і цягам 72 гадзінаў звярнуцца ў медычную установу. А каб гэтага пазбегнуць, выконваць захады прафілактыкі, у тым ліку насіць на прыродзе закрытую вопратку і выкарыстоўваць акарыцыдныя і рэпельнентныя прэпараты. У Вільні маліліся за спакой душы пісьменніцы Святланы Курс, якая пайшла з жыцця 19 ліпеня пасля змагання з цяжкаю хваробаю. Паніхіда адбылася ў беларускай царкве Канстантинопольскага патрыархату ў літоўскай сталіцы. Памінальную службу правёў святар Георгій Рой. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайкі і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.